Буде.
Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого, нехай будут з усіми вами. Браты и сестры, сегодня у Костёле католицким отзначаем урочистость спаслання Духа Святого, апошні дзень, які завершае великодны перыяд. Сёння свята ўмацавання Касцёла і єднасці ўсіх ахрышчаных. З'яднаныя Духом Святым, мы праслаўляем Бога за справу збаўлення і дзякуем за Касцёл, які напоўнены Духом Святым вядзе нас да паўнаты любові і праўды. Просім Бога, каб ачысціў нашыя сэрцы агнём Духа Святога і учыніў нас сваёй святынай, каб мы былі знакам еднасці ўсяго свету. Гэтую найсвяцейшую ахвяру цэлебрую за памерлых Станіслава, Леаніда, Ганну і Васіля, каб добры Бог пасля трудоў зямнога жыцця прыняў гэтыя душы да хвалы збаўленых у небе. А мы, каб маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі і занядбанні. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую Панну Марію, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашего. Няхай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Христе, змилуйся над нами.
таємницю сьогоднішнього свята освячаєш свій костюм, який єднає всі племена і народи, наповнив весь світ дарами Духа Святого і одновив у серцях вірних плен Твоєї ласки, якою ми отримали на початку обвящення Євангелія, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі віки вічні. Читание книги «Деял апостолов». Коли настал день Пятидесятницы, усе были разом на одном месте, и раптом узнялся шум с неба, ніби повел моцного ветру, и наполнил увесь дом, где сидели яны. И з'явилися им языки, поделенные быцем от огня, и затрымалися на кожном з их, и наполнилися все Духом Святым. І почали говорити на інших мовах, як Дух давав їм промовляти. Були у Єрусалимі юдеї, люди побожні з усякого народу під небом. Коли узнявся шум гэты, собралося множество людей. І захвалювалося, бо кожний чув їх, що говорять на ягонній мові. І бентежилися, і дивували, кажучи, ці усі ж тие, хто говорить не галілейці, як же ми чуємо кожну свою мову, у якої народилися? Парфяне, і мідяне, еламіти, і жихари Месопотамії, юдеї, Каппадокії, Понта і Азії, Фригії, Памфілії, Єгипта і часток Ливии, сумежных с Киринеей, где приезжие римляне, юдеи, бразилиты, критяне и арабы. Як чую, що я не говорю нашими мовами про великі справи Божі. Гэта Слово Божие. Спошли, Пане, Дух свой, и обнови землю. Спошли, Пане, Дух свой, и обнови землю. Благослови, душа моя, Пана, Пане Боже мой, Ты вельми великий, незлеченные, Пане, Твои справы, земля наполнилась Твоими створениями. Спошли, Пане, Дух свой, и обнови землю. Ты забираешь их недуг, и яны гинуть, и вертаются в свой пыл. Ты посылаешь своего Духа, и повстают яны. Ты обновляешь обличье земли. Спошли, Пане, Дух свой, и обнови землю. Няхай слава Пана триває навеки, няхай Пан радується справам своїм, няхай буде мила йому моя песня, и я буду радоваться у Пану. Спошли, Пане, Дух свой, и обнови землю.
Читання послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ніхто не може сказати «Єсус Пан», коли не буде у Духу Святим. Розные есть дары, але той самый Дух. Розное служение, але Пан один и той самый. Розные деяния, але той самый Бог, який робить усё во всіх. Але кожному дається проявлення Духа на користь. Як тіло одно, але має много членів, які хоч їх шмат складають одно тіло, так і Христос. Бо всі ми одним Духом охрещені у одно тіло, юдеї, ті греки, невольники, ті свободні, і усі наповнені одним Духом. Это Слово Божие. Боже, Дух Святый, приди, из небесов нам спошли, Ты святла своего струмень, добрый Отче Богих, давца даров многих, и святло всех сердца. Утешитель, поспеши, наимилейший гость души, прохолода стомленных, odpoczynek pracy, тенью день горячий, плачи утешение. О, святло счастливое, в сердце глыб вникливое, лаской верных наполняй, без Твоего натхнения не устоит створение кожной небеспецы. Все, что брудное обмыть, что засохло, оживи, что поранено, излечи, нахили, что твердо, разогрей, что гордо, выпростай кривое. Дай Твоим же верным, Божьей ласки певным, всем даров Твоих святых, умелость, раду, мужность, боязнь, розум, мудрость, нам даруй побожность. Аллилуйя, Прийди, Дух Святый, наполни сердце своих верных и запалил их огонь своей любови. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И
Святого Євангелія паводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам. Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Прыйдзі, Духу Святы, напоўні сэрцы сваіх верных і запалі ў іх агонь сваёй любові. Браты і сёстры, гэтыя словы малітвы сёння прамаўляе ўвесь касцёл, дзень нараджэння якога мы сёння святкуем. Менавіта ва ўрачыстасць спаслання Духа Святога вучні разам з Багародзіцай атрымалі моц з вышыні, перасталі баяцца і з вялікай адвагай і таксама радасцю і руплівасцю пайшлі па ўсім свеце прапаведаваць добрую навіну аб збаўленні. Плён іхняй працы бачым таксама сёння і мы, якія хоць не бачылі ў васкрослага Хрыста, але вызнаём веру ў Яго, жывём дарамі Духа Святога на штодзень і таксама у жыцці кожнага з нас заклікаем моц з вышыні. Пан Езус перад адыходам з гэтага свету шмат разоў казаў вучням пра Духа Святога, што добра будзе, калі Ён пойдзе ў неба, каб адтуль разам з Айцом умацаваць свой касцёл, умацаваць сэрцы вучняў. Мы таксама на моцы святога хросту, на моцы сакраменту канфірмацыі асаблівым чынам прымаем Духа Святога, ягоныя дары, мужнасці, парады, боязі Божай і іншыя ласкі, патрэбныя для збаўлення. Вызнаючы Бога адзінага ў Святой Тройцы, часам людзям нялёгка зразумець дзеянне Духа Святога. Айцы касцёла тлумачаць нам для лепшага зразумення, што Бог Айцец больш сябе праявіў пры стварэнні свету, Сын Божы больш сябе праявіў пры адкупленні свету, Дух Святы, сышоўшы на касцёл, дзейнічае праз ласку сакраментаў. Хоць трэба сказаць, што ўсюды уся Святая Троіца дзейнічае разам. Калі Бог ствараў сусвет, асабліва чалавека, то сказаў такія словы: «Створым чалавека па вобразу і падабенству нашаму». Ужывае множны лік. Это значит, што ўся Святая Троіца, Бог Айцец, Сын Божы і Дух Святы прымалі удзел у стварэнні свету. Біблія кажа, што Дух Божы узносіўся над водамі, над пустэчаю. Таксама ў справе адкуплення Бог Айцец паслаў Езуса Хрыста, намасціў Яго Духам Святым на Месію і Збаўцу, каб Ён адкупіў нас ад грахоў. І ўрэшце сёння дзень Пятидесятніцы, калі Бог Айцец разам з Сынам спасылаюць на касцёл Духа Святога. І вось мы ў касцёле маем сакраменты, тыя духоўныя лекі, которые у ніякай аптэцы мы не можам набыць, не можам купіць, як толькі ў касцёле. І хрост, і канфірмацыя,
Еўхарыстыя і пакаянне, і намашчэнне хворых і сужанства, і таксама святарства, праз якое Касцёл цэлебруе Найсвяцейшую Еўхарыстыю. Мои дарагія, важна нам убачыць і дацаніць дзеянне Духа Святога. Мы не можам уласнымі сіламі збавіцца, таму што злы дух, слабасць нашай натуры і дрэннае асяроддзе нам у гэтым перашкаджаюць. Але ў супрацоўніцтве з Божай ласкай мы можам і павінны дасягнуць збаўлення. Гэта праца на ўсё жыццё, але з Божай дапамогай усё магчыма. Езус, прыйшоўшы да апосталаў, кажа: «Спакой вам». Это значыць, не бойцеся, будьце адважнымі, таму што Езус праз сваё воскресенне перамог свет. Таксама і мы ў нашым штодзённым жыцці вучымся няспынна выбіраць добро, пазбягаць зла. У нашым сэрцы няспынна ідзе барацьба паміж добром і злом. І толькі з Божай моцай, з ласкаю веры, надзеі і любові мы можам перамагаць у гэтай бітве. Таму няхай моц з вышыні, якую мы атрымалі ў сакрамэнце канфірмацыі, некаторыя яшчэ рыхтуюцца да прыняцця гэтага сакраменту, няхай Дух Святы напаўняе нашае сэрцы, каб мы не толькі былі вызнаўцамі нашай веры, але таксама яе абаронцамі. Бо сучасны свет патрабуе, каб мы былі не проста намінальнымі католікамі, хрысціянамі, але каб мы былі актыўнымі вызнаўцамі і абаронцамі нашай веры. Бо толькі тады маем у сабе стрыжань веры, вакол которага адбываюцца нашыя думкі, словы, учынкі, нашыя намеры, нашыя мары, нашыя інтэнцыі. Няхай так будзе. Няхай Дух Святы ачышчае кожнага з нас і з душой, і з целам. Амин. Вызнаем нашу веру, веру у адзінага Бога, Айца ўсіх. Сына Божого одинородного, Зайца народженного, переросший веками, Бога от Бога, Святого от Святого, Бога сохранного от Бога сохранного, народженного, бестворенного, одиносудного Отцу, просвятого усё старость, и для нашего избавления сошел с мира и утвердился от Духа Святого с Девой Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас при Понтии Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес по водле Писания и возвышен на небо, сядить праворуч Отца, и снова выйти в хвале, судить живых и померных, и Его владарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походит, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, які промовляв праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов, померных и жития вечного в будущем свете. У дзень спаслання Духа Святого узнясём наши супольныя просьбы да Бога. Молимся за святы Костёл, каб усіх его верников оживлял Дух воскреслого Христа. Тебе просим. Молимся за святого Отца, каб учение Христа, якое он несе всем людям, посприяло усталяванню спокою и миру у свете.
Тебя просим. Молимся за тых, хто падчас велікодных дзён прыняў сакрамент хросту, каб умацаваныя дарамі Духа Святога яны былі сапраўднымі сведкамі Христа. Тебя просим. Молимся за краіны, дзе хрысціяне сустракаюцца з вялікімі цяжкасцямі ў вызнаванні сваёй веры, каб яны атрымалі падтрымку і суцішэнне Духа Святога. Тебя просим. Молимся за ўсіх, хто выправіў сваё жыццё на лепшае, каб з Божай дапамогай яны ажыццяўлялі прынятыя пастановы. Тебя просим. Молимся за нас, тут прысутных, каб дарамі Духа Святога мы былі умацаваныя ў веры і надзеі. Тебя просим. Молимся таксама о Божай милосердности для Станислава, Леонида, Ганны и Василя. Тебе просим. Ojcze, Ty na wieki zjednał nas u swojej lubowi, uczyni, kab chwała u Воскресения Twojego Syna i moc Ducha Świętego weli nas do głębszego poznania Twoich tajemnic, przez Chrysta, Pana naszego. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу я ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Просим Тебе, Отче Небесный, учени, как Дух Святый дал нам глубей зразуметь таємницю Евхаристичної ахвяри і привів нас до повного познання правди.
праз Христа Пана нашага. Пан з вами. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Хрысце, Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы у вызнанні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры.
Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа хвали. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра наша паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча всемогутны, у єдності Духа Святого, вся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы
згодна з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи только слово, и будзе оздоровлена душа моя. Усе наполнились Духом Святым и обвещали великие справы Божии. Аллилуйя!
Сьогодні ми бачимо Єсуса Христа, нашого Пана. Сьогодні ми прославляємо огонь, який горить на алтарі, у тіні якого співають серафіми. Хліб небесний дав нам Пан, хліб живий вічно. Хліб небесний дав нам Пан, хліб живий вічно. Сьогодні ми чуємо моцний і солодкий голос. Це тіло спалить грехов тени і освітить людські душі, які обривають Господню Божину. Хліб небесний дав нам Пан, хліб небесний дав нам Пан, хліб живий вічно. Єзу, серце ти моїм, радость спавлення мне открыл, стал для меня крыницей ласк, путь прославленный Боже наш, что для Тебе чинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди примать и сердце чистым целовать. Иисус, не покидай меня, моя душа Тобой живет, участь терпения поможи, выкрывать у Молимся. Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Заховай, просим, спасланую нам ласку, каб действенным был у нас дар Духа Святого, а духовный посилок да помог нам досягнуть вечного откупления. Праз Христа, Пана нашего. Послухайте, калі ласка, душпастырскія аб'явы. Распарадак святых імшаў. Па буднях святыя імшы адбываюцца о 8:30 і о 19 гадзіне. У наступную нядзелю адзначаем урачыстасць Найсвяцейшай Тройцы. Святыя імшы адбудуцца ў 9 гадзін, 10:30, у 12 і ў 19 гадзін. Пасля святой імшы у 10:30 запрашаем дзяцей, моладзь і бацькоў на супольнае святкаванне і забавы з нагоды заканчэння навучальнага года.
На гэтым тыдні касцёл адзначае ў панядзелак 25 мая ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Касцёла, у аўторак 26 мая ўспамін святога Філіпа Неры, прэзбітэра, у чацвер 28 мая свята Езуса Хрыста, найвышэйшага і вечнага святара. У аўторак запрашаем удзельнікаў на Легіён Марыі, у чацвер на 18 вечара запрашаем на школу кармеліцкай малітвы, адарацыю і нешпары. У нядзелю пасля святой імшы ў 9 на сустрэчу Маці ў малітве. Маёвыя набажэнствы да Маці Божай у нашым касцёле адбываюцца штодзённа а 18:30. Заахвочваем усіх да ўдзелу ў касцёле або ў нашых сем'ях. Сёння о 13 гадзіне ў нашым касцёле адбудзецца канцэрт арганнай музыкі «Подых духа», арганная малітва Кармеля. Саліруе арганістка Ірына Арлоўская. Падрабязны рэпертуар знаходзіцца на афішы, на дошцы аб'яў і таксама ў парафіяльнай групе. Запрашаем усіх жадаючых, уваход свабодны. 4 чэрвеня ва ўрачыстасць Божага цела вячэрнюю святую імшу о 19 гадзіне з удзяленнем сакраменту канфірмацыі і працэсію навокал касцёла узначаліць дапаможны біскуп пінскай дыяцэзіі Андрэй Зноска. Запрашаем да ўдзелу і супольнай малітвы. Нагадваю адказным за падрыхтоўку алтароў на Божае цела. Першы алтар Ружа Маці Божай Шкаплернай і Светскі ордэн, другі алтар Ружа Маці Божай Буцлаўскай і Маці ў малітве, трэці алтар Ружа Маці Божай Вастрабрамскай і Ружа святога Юзафа, чацвёрты алтар Легіён Марыі і Ружа Маці Божай Фацімскай. 7 чэрвеня у нядзелю адбудзецца агульнагарадская працэсія Божага цела вуліцамі горада Мінска з нагоды гэтай урачыстасці. Урачыстасць распачнецца о 9 гадзіне святой імшой каля касцёла Святога Роха на Залатой Горцы традыцыйна. Працэсія вуліцамі Божага цела, вуліцамі нашага горада – гэта маніфестацыя нашай веры ў Бога і малітоўны клопат пра наш горад і айчыну. Таму запрашаем і просім прыняць у ёй актыўны удзел. Дзякуем шчыра бацькам першакамунійных дзяцей за ўборку. На наступным тыдні запрашаем прыбіраць чарговую групу першакамунійных бацькоў. У кіоску можна набыць бібліі, часопісы, Аве Марыя, малітоўнікі, крыжыкі, абразы і свечкі. Дзякуем за ахвяраванні на абсталяванне нашай святыні, што збіралі ў мінулую нядзелю. 1530 рублёў і 115 даляраў. Дзякуем таксама за прадукты для нашай супольнасці. Усім, браты і сёстры, жадаем радаснай нядзелі і Божых ласкаў на ўвесь тыдзень. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу, аллилуйя. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокуси пастырь злого духа, покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божию скинь пекла шатана и інших злых духов, якія на згубу душу снують по світі.
Сёння в касцёле мы адзначаем урачыстасць спаслання Духа Святога. Можам сказаць, што сёння свята дзень нараджэння касцёла, дзень нараджэння гэтай сям'і, якую заснаваў Езус Христус. Свята умацавання касцёла і еднасці ўсіх ахрышчаных. З'яднаныя Духам Святым, мы праслаўляем Бога за справу збаўлення і дзякуем за касцёл, які напоўнены Духам Святым, вядзе нас да паўнаты любові і праўды. Просім Бога, каб ачысціў нашыя сэрцы агнём Духа Святога, учыніў нас сваёй святыняй і каб мы былі такім знакам еднасці ўсяго свету. На пачатку гэтай Еўхарыстыі перапросім Пана Бога за ўсе нашыя грахі, каб годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемогутняму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкай, словам, учынкам і змеркам. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшы, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў святых і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне, да Пана Бога наша. Няхай змилуецца над нами Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Аминь. Christus
помолимся. Божа, Ты простаямницу сённяшняга свята освячаешь свой костел, який єднає все племена и народы, наполнил весь свет дарами Духа Святого и обновил в сердцах верных плен Твоей ласки, якую мы отримали на початку обвящения Евангелия. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и владарцю едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание книги Деяў апостолаў. Калі настаў пяцідзясятніцы дзень, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі, падзеленыя быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх. І напоўніліся ўсе Духам Святым і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусаліме юдэі, людзі пабожныя, з усякага народу пад небам. Калі ўзняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове. І бянтэжыліся і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гавораць, не галілейцы? Як жа мы чуем кожну сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне, медяне і эламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, сумежных з Кіринеей, ды прыезджыя рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слова Божае. Смошли понес
Читание послания святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, ніхто не може сказати «Єсус Пан», коли не буде у Духу Святим. Розные есть дары, але той самый Дух. Розное служение, але Пан один и той самый. Розные деяния, але той самый Бог, який робить усё во всіх. Але кожному дається проявлення Духа на користь. Як тіло одно, але має много членів, які хоч їх шмат складають одно тіло, так і Христос. Бо всі ми одним Духом охрещені у одно тіло, юдеї ці греки, невольники ці свободні, і всі напоєні одним Духом. Гэта Слово Божие. Ой,
вучням, калі прыйдзе суцяшальнік, якога я пашлю вам ад Айца, Дух праўды, які ад Айца паходзіць, ён будзе сведчыць пра мяне, але і вы таксама будзеце сведчыць, бо вы ад пачатку са мною. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя, ад страху перад юдэямі прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам, як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святого. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны, на кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Я, как ласка-детка, запрошаю сюда до меня ближе. Не соромиться. Идите сюда, ходите. То вы уже такие, первую коммунию приняли, уже такие дорослые, да? Сегодня, как я сказал на початку Святой Мши, мы отзначаем день народжения касцёла, да? Але не касцёла як будынка, бо ёсць касцёл, куды мы ходзім, будынак, а ёсць яшчэ касцёл, як наша вся супольнасць, да, абшчына, наша сям'я. Мы адзін касцёл. Езус заснаваў менавіта такі касцёл. І сёння, у дзень Пяцідзесятніцы, мы лічым, што гэта нараджэнне касцёла. Езус менавіта прыходзіць да апосталаў, якія былі закрытыя ў вячэрніку. А чаму яны былі закрытыя? Яны баяліся і юдэяў. Правильно, яны баяліся, таму што Езус памёр, Езуса няма. І яны думалі, што ўсё закончылася. І яны хаваліся, каб іх не забілі, каб іх не мучылі, яны хаваліся і закрыліся ў вячэрніку, і там маліліся. І там прасілі, каб Езус ім дапамог, каб паказаў, што далей. І вось праз замкнёныя дзверы, хоць яны там на шмат ключоў закрылі гэтыя дзверы, але Езус прыходзіць да іх і дае ім дар. Але такі дар, якога мы не бачым. Што вы думаеце, што ў мяне ёсць такое, што вы не бачыце? Дух? Ну, што яшчэ ёсць такое, што вы не бачыце? Ласка Божа. Ну, ласка Божа у мяне ёсць, але у вас таксама ёсць. Што такое? Паветра, воздух. Мы бачым яго? Не бачым. Адчуваем яго? Ён ёсць? Да? Ветер фіранкі можа двигаць, да валасы двигаць. Мы адчуваем яго, калі нам жарка, так само ветер нам па твары прыемна так наслашчыць, правда? Вось. Езус Христос прыйшоў да апосталаў і дыхнуў ім Духа Святога. Дыхнуў ім Духа Святога. Што ж такое Дух Святы? Як вы думаеце, апосталы ўбачылі Духа Святога? Як яны ўбачылі? Не, там написано, нібы язык пламені, нібы. Але яны не ўбачылі яго, яны адчулі подых духа, подых ветру і адчулі гарачыню, якою яны напоўніліся. У мяне ёсць нешта ёсць. А дзе оно у мяне ёсць? Тут у кішэні у мяне ёсць. О, што это такое?
Воздушные шарики, да? Вот с таким сдутым воздушным шариком мы бы хотели играться, но только можно так стрички давать, да? Не бойся. Але, да, ну розно, да. Але, конечно, с таким шариком не цікаво бавиться, правда? Потому что он не летает, его не можно подкинуть, с ним не можно ходить. Але мы можем что сделать? Помогать нам. Вось, у гэтым шарику уже есть что? Паветра, воздух. Мы его бачим, гэты воздух? Не бачим. Але оно, поглядите, гэты воздух зрабіў гэты шарик таким моцным, цвёрдым, блескучим, прыгожым. И с таким шариком так само приемно гуляться, правда, его можно кидать, можно ходить. И вось Дух Святы так само, коли наполнил вучняў, то гэты весь страх, у які іх быў, усё тое расчараванне, з якім яны былі ў вячэрніку, яно знікла. Таму што яны адчулі гэтую моц Святога Духа. Хоць яны яго не ўбачылі, але яны яго адчулі. І дзякуючы гэтаму Духу Святому апосталы перасталі баяцца, і што яны зрабілі? Яны выйшлі з гэтага вячэрніка і пайшлі, што рабіць? Прапаведаваць Божае Слово. Дух Святы іх умацаваў, Дух Святы ім даў сілы, і яны сталі актыўнымі. І яны пайшлі на ўвесь свет, каб несці радасць Евангелия. Так як гэты шарик, які паляцеў, Дух Святы умацаваў. І вось, дарагія, мы таксама, калі будзем адчуваць у сабе некую стомленасць, калі будзем адчуваць у сабе неўпэўненасць, калі будзем расчараваныя, то папрасіце Духа Святого, каб Ён напоўніў вас, каб Ён умацаваў вас, каб Ён ажывіў вас. Давайте цяпер закрыем вочы, працянем угору рукі свае, дзве рукі, да? Бацькі таксама прапаную, і помолимся. Попросим, я скажу, а вы за мной повторяете. Дух Святый, приди во мне. Наполни меня моцью и мужностью. И научи меня любить так, как любил Иисус. Амен. Добре. Дякую. Застаемся тут, подумаем, за кого мы хочем помолиться, але спочатку мы вызнаем веру, да? Тому встанем и вызнаем нашу веру. Веру в единого Бога.
до Иисуса Христа узнесем наши супольные просьбы и молитвы. Молимся с батьком, тебе просим. Молимся за святый костел, тебе просим. Молимся за померлых, тебе просим. Молимся за хворых, тебе просим. Молимся за батьков, тебе просим. Молимся за инвалидов, тебе просим. Молимся за бабулю, деду, тебе просим. Молимся за братов и сестер, тебе просим. Молимся в святарских покликаниях, тебе просим. Молимся за костел, тебе просим. Молимся за нашу парафію, тебе просим. Вислухай, Господи. Пане, просим Тебе за всіх нас, спошли нам світло Духа Святого, каб ми були мужні у обвященні Божого Слова кожному, кого зустрінем на своїм шляху, праз Христа, Пана нашого. Амінь. Дякую, тепер можемо сісти на місце. Молитесь, браты и сестры, ко мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Просим Тебя, Отче Небесный, учини, как Дух Святый дал нам глубей зразуметь таямницу Евхаристичной ахвяры и привел нас до полного познания правды праз Христа, Пана нашего. Пан з вами, угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане, святы Отче, всемагутны вечны Божа. Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей. У Христе Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы ў вызнанні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Христа, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы.
Сапраўды Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвай паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твой ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці Духа, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутны, у еднасці Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Молимся, Дайца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Твоя,
Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі, прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой, Пане, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру Ягоную. Амінь. Але скажу і буде.
Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Заховай, просим, спасланую нам ласку, каб десный был нас дар Духа Святого, а духовный по силах да помог нам досягнуть вечного откупления. Праз Христа Пана нашего. Паслухайце, калі ласка, душпастырскія аб'явы. Распарадак святых імшаў па буднях. Святыя імшы адбываюцца о 8:30 і о 19 гадзіне. У наступную нядзелю азначаем урачыстасць Найсвяцейшай Тройцы. Святыя імшы адбудуцца ў 9, 10:30, у 12 і вечарам у 19 гадзін. Пасля святой імшы у 10:30 запрашаем сардэчна дзяцей, моладзь і бацькоў на супольнае святкаванне і забавы з нагоды заканчэння навучальнага і катэхетычнага года. У наступную нядзелю пасля імшы у 10:30. Спадзяюся, што будзе добрае надвор'е, таму можна будзе пабыць разам нават на вуліцы, на прыкасцёльнай тэрыторыі. Гэта будзе ўжо апошняя імша на 10:30 у гэтым сезоне перад летам, потым канікулы, але ж хочам таксама, каб гэты час супольна падзякаваць Богу і пабыць разам. На гэтым тыдні касцёл адзначае заўтра ў панядзелак, 25 мая, успамін Найсвяцейшай Панны Марыі, маці касцёла. У аўторак, 26 мая, успамін святого Філіпа Неры, прэзбітера. У чацвер, 28 мая, свята Езуса Хрыста, найвышэйшага і вечнага святара. У аўторак запрашаем удзельнікаў на легіён Марыі, у чацвер на 18 вечара на школу кармеліцкай малітвы, адарацыю і нешпары. У нядзелю пасля імшы у 9 на сустрэчу маці ў малітве. Маёвыя набажэнствы да Маці Божай у нашым касцёле адбываюцца штодзённа ў 18:30. Сёння о 13 гадзіне у нашым касцёле адбудзецца канцэрт арганнай музыкі «Подых духа. Арганная малітва Кармеля». Саліруе арганістка Ірына Арлоўская. Падрабязны рэпертуар знаходзіцца на афішы, на дошцы аб'яў, таксама ў парафіяльнай групе. Запрашаем усіх жадаючых, уваход свабодны. Сёння дакладна ў час пасля дзённай святой імшы шчыра ўсіх запрашаем. 4 чэрвеня ва ўрачыстасць Божага цела вячэрнюю святую імшу 19 гадзін з удзяленнем сакраменту канфірмацыі і працэсію навокал касцёла узначаліць дапаможны біскуп пінскай дыяцэзі Андрэй Зноска. Нагадваю адказным за падрыхтоўку алтароў на Божае цела. Першы алтар – Ружа Маці Божай Шкаплернай і Светскі ордэн, другі алтар – Ружа Маці Божай Буцлаўскай і Маці ў малітве, трэці алтар – Ружа Маці Божай Вастрабрамскай і Ружа Святога Юзафа, чацвёрты алтар – Легіён Марыі і Ружа Маці Божай Фацімскай. 7 чэрвеня ў нядзелю адбудзецца агульнагарадская працэсія вуліцамі горада Мінска з нагоды урачыстасці Божага цела. Традыцыйна урачыстасць распачнецца у 9 гадзін раніцы святой імшой каля касцёла Святога Роха на Залатой Горцы. Працэсія Божага цела вуліцамі нашага горада – гэта маніфестацыя нашай веры ў Бога і малітоўны клопат пра наш горад і айчыну. Таму запрашаем прыняць у ёй актыўны удзел. Дзякуем шчыра бацькам першакамунійных дзяцей за ўборку. На наступным тыдні запрашаем чарговую групу бацькоў першакамунійных дзяцей. У кіоску можна набыць Бібліі, часопісы Аве Марыя, малітоўнікі, крыжыкі, абразы і свечкі. Дзякуем за ахвяраванні на абсталяванне нашай святыні, што збіралі ў мінулую нядзелю 1580 рублёў і таксама 115 даляраў. Дзякуем таксама за прадукты для нашай супольнасці. Дзякуем за малітву шчырую літургічнай службе нашым
харыстам, арганістам, музыкантам за такую цудоўную атмасферу, якую ствараеце падчас нашай літургіі. Няхай Бог усім вам благасловіць на ўвесь новы тыдзень. Дзякую. Пан з вами. Няхай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуємо Богу, аллилуйя, аллилуйя. Святий Архангеле Михайле,
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого, нехай будут с усіми вами. И с Духом Твоим. Сестры и браты у Христе Пану, щиро усіх вітаю на этой недельной Евхаристии во урочистость спаслання Духа Святого. Сённяшні дзень лічыцца днём нараджэння Касцёла, бо сёння апостолы разам з Божай Маці атрымалі моц з вышыні, атрымалі Духа Святого і пачалі распавядаць, прапаведаваць Евангелие па ўсім свеце. Плён іхняй працы бачым сёння у нас з вами, якія хоць не бачылі ў воскреслага Пана, але усім сэрцам верым і прызнаём усё тое, што Ён аб'явіў нам. З гэтымі думкамі распачынаем гэту святую імшу, якую цэлебрую за усіх нашых парафіянаў, таксама з падзякай Пану Богу за пражытыя гады, дараванне грахоў і шчаслівую смерць для Яніны у дзень нараджэння і за яе сям'ю, каб ніхто не адышоў у вечнасць, не паяднаўшыся з Богам. Аб святле Духа Святого для ўсіх, Божых ласкаў для чалавека, імя которого ведае толькі Бог. Таксама даручаем Божай міласэрнасці спачылых Станіслава, Тацяну, Марыю, Мікалая, Уладзіславу, Юзафа, Станіславу, Францішку, Станіслава, Казіміра, Міхаіла, Лідзію, Марыю, Сільвестра, Уладзіславу, і таксама Барыса, імшы святой пахавальнай, а Божай міласэрнасці для гэтых душаў. Дарагія браты і сёстры, пакорна просім Пана Бога, каб Ён паблагаславіў гэтую ваду, якой мы будзем акропленыя на ўспамін нашага хросту. Пане Боже усемагутны, выслухай малітвы ласкава Твайго народу, які памятае пра цудоўную справу нашага стварэння і яшчэ больш дзівосную справу нашага адкуплення, і благаславі гэтую ваду. Ты стварыў яе, каб давала плоднасць палян, каб умацоўвала і ачышчала нашыя целы. Ты таксама ўчыніў ваду прыладаю Тваёй міласэрнасці, бо праз яе Ты вызваліў свой народ з няволі і наталіў яго смагу ў пустыні. Прарокі абвясцілі ваду сімвалам новага запавету, які Ты пажадаў заключыць з чалавецтвам. Нарэшце праз ваду, якую Христус асвяціў у Ярдане, Ты аднавіў купелі адраджэння нашу сапсаваную натуру. Няхай жа гэтая вада нагадвае нам прыняты хрост, каб мы маглі радавацца разам з нашымі братамі і сёстрамі, ахрышчанымі ў час пасхальных урачыстасцяў праз Христа, Пана нашага. Бога наставляю.
ачысціць нас ад грахоў і праз гэтую эўхарыстычную ахвяру учыніць нас годнымі браць удзел у нябеснай гасціне Яго валадарства. Хвала на вышынях Богу, а на землі спокой людям доброй волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тобі, Тіля великої хвали Твоєї. Пане Боже, владарю небесний, Боже, Отче всемогутний, Пане Сині одинородний, Єсу Христе, Пане Боже, Марку Божий, Сині Отця, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, які береш на себе грехи світу, прийми моління наше, які святіше ручайця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Бог, тільки Ти грішний, Ісус Христе, з Духом Святим ухвали Бога Отця. Молімся. Божа, Ты праз таямніцю сённяшняга свята асвячаеш свой касцёл, які яднае ўсе плямёны і народы, напоўніў увесь свет дарамі Духа Святога і аднавіў у сэрцах верных плён Тваёй ласкі, якую мы атрымалі на пачатку абвяшчэння Евангелля, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги Деяў апостолаў. Калі настаў дзень Пяцідзесятніцы, усе былі разам на адным месцы. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру, ім напоўніўся ўвесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі падзеленыя, быццам ад агня, і затрымаліся на кожным з іх, і напоўніліся ўсе Духам Святым, і пачалі гаварыць на іншых мовах, як Дух даваў ім прамаўляць. Былі ў Єрусаліме юдэі, людзі пабожныя, з усякага народу пад небам. Калі узняўся шум гэты, сабралася мноства людзей і захвалявалася, бо кожны чуў іх, што яны гавораць на ягонай мове, і бянтэжыліся і дзівавалі, кажучы: ці ж усе тыя, хто гаворыць не галілеянцы, як жа мы чуем кожны сваю мову, у якой нарадзіліся? Парфяне і мідяне, і іламіты, і жыхары Месапатаміі, Юдэі і Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі і Памфіліі, Егіпта і часта Клівіі, сумежных з Кіринеі, ды прыезжыя рымляне, юдэі і празеліты, крыцяне і арабы. Мы чуем, што яны гавораць нашымі мовамі пра вялікія справы Божыя. Гэта Слова Божае.
Ты забираешь их недух, и яны гинуть, и вертаются в свой пыл. Ты посылаешь своего духа, и поустают яны. Ты обновляешь обличья земли. Спошли, Няхай слава Пана триває навіки, няхай Пан радується справам своїм, няхай буде милой йому моя пісня, і я буду радоваться у Пану. Спошли, Читание послания святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, ніхто не може сказати «Єсус Пан», коли не буде у Духу Святим. Розные ёсць дары, але той самый Дух. Розныя служэнні, але Пан адзін і той самы. Розныя дзеянні, але той самы Бог, які робіць усё ва ўсіх. Але кожнаму даецца праяўленне Духа на карысць. Як одно цело, але мае много членов, якія хоць іх шмат складаюць одно тело, так і Христос. Бо ўсе мы адным духом ахрышчаныя ў одно тело, юдэі ці грекі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоены адным духом. Гэта Слово Божие. Святый, приди, из небесов нам спошли, Ты святла своего струмень. Добрый Ойче Богих, давца дара многих, и светло всех сердца. Утешитель, поспеши, наимилейший гость души, прохолода сломленных, отпочинок працы, тенью день горячий, плачи с утешением. О, святла счастливое, в сердца улыбникливое, лаской верных наполняй. Без твоего натхнения не устоит творение кожной небеспечной. Все, что
сердце своих верных и запалил их огонь свою любовью. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Калі быў вечар таго першага дня тыдня, і дзверы дома, дзе збіраліся вучні, былі замкнёныя ад страху перад юдэямі, прыйшоў Езус і стаў пасярэдзіне і сказаў ім: «Спакой вам». І сказаўшы гэта, паказаў ім рукі і бок. Узрадаваліся вучні, убачыўшы Пана. Тады Езус зноў сказаў ім: «Спакой вам! Як паслаў мяне Айцец, так і я пасылаю вас». І сказаўшы гэта, дыхнуў і кажа: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаны. На кім пакінеце, на тым застануцца». Гэта слова Пана. Прыйдзі, Дух Святы, напоўні сэрцы сваіх верных і запалі ў іх агонь сваёй любові. Сёстры і браты, у сённяшнюю урачыстасць гэтыя словы аднагалосна прамаўляе паўсюдны касцёл. Касцёл каталіцкі, святы, адзіны і апостальскі. Касцёл, заснаваны Христом, касцёл, за які Ён аддаў сваё жыццё, і касцёл, которому у сённяшні дзень Пятидесятницы Ён спаслаў моц з вышыні. Спаслаў Духа Святога Суцяшыцеля, каб апосталы ўжо не хаваліся у вячэрніку за замкнёнымі дзвярамі, але каб ішлі па ўсім свеце і абвяшчалі добрую навіну аб збаўленні. Плён іхняй працы, іхняга служэння мы бачым сёння. Калі б не было прапаведавання апосталаў, то не было б і нас сёння у гэтай святыні, не было б таксама гэтай святыні, бо не было б каму і для каго яе будаваць. Але, мои дарагія, касцёл ажыўляецца Духам Святым, моцаю з вышыні. Часам у размовах з вернікамі можна пачуць такія словы, што я разумею, хто такі Айцец, я разумею, хто такі Сын Божы, Езус Христус, але не до конца разумею, альбо часам, можа, увогуле не разумею, кім ёсць Дух Святы, якая ягоная роля. Мои дарагія, калі паглядзім на гісторыю збаўлення, то можам заўважыць пэўную тэндэнцыю, што Бог Айцец больш праявіў сябе ў справе стварэння свету, Сын Божы праявіў сябе больш у справе адкуплення свету, а Дух Святы дзейнічае цяпер, дзейнічае праз святыя сакраменты, якія мы ў супольнасці касцёла прымаем. Хоць уся Троіца дзейнічала і пры стварэнні, але Бог, ствараючы чалавека, сказаў: «Створым чалавека на вобраз і падабенства нашае, не маё, не Бога Айца, але на падабенства ўсёй Найсвяцейшай Тройцы».
Езус Христус таксама падкрэсліваў неаднойчы, што Ён Месія, пасланы Богам Айцом збавіць свет, але яны разам з Айцом пасля ўніваўшэсця пашлюць касцёлу Духа Святога Суцяшыцеля. Мои дарагія, Дух Святы дзейнічае праз сакраменты. Гэта Божая моц, Божая ласка, якую мы атрымліваем праз гэтыя лекі, 7 лекаў, установленых Христом у касцёле, якія мы не купім у ніякай аптэцы за ніякія грошы, а толькі ў супольнасці касцёла мы можам прыняць хрост, можам прыняць дары Духа Святого ў сакраменце канфірмацыі, можам ачысціцца ад грахоў праз споведь, можам прыняць цела Езуса ў святой камуніі, можам атрымаць намашчэнне хворых, можам заключыць сужанскі саюз, можам таксама служыць Богу ў святарскім служэнні. Усё гэта разнастайныя дары, якія Дух Святы пралівае на касцёл, на кожнага з нас. І дзякуючы гэтаму мы можам не толькі жыць фізічным жыццём, але можам жыць духоўным жыццём. Больш таго, духоўнае жыццё нашмат важнейшае, таму што душа ажыўляе цела, не наадварот. І душа пойдзе да Бога ў вечнасць, а цела застанецца на зямлі. І таму мы сёння тут, каб прасіць Божых ласкаў для нас, не толькі фізічнага, але перш за ўсё духоўнага здароўя. Это вельмі важна. І заклікаючы сёння Духа Святога, важна нам адкрыцца на яго дзеянне. І таксама ў нашай пабожнасці варта маліцца да Духа Святога, таму што Ён пасланы Айцом і Сынам, каб нас тут на гэтым свеце ажыўляць, умацоўваць, ачышчаць і весці да неба. Няхай гэтая праўда напаўняе наша жыццё, а дары Духа Святога, якія мы прынялі, альбо яшчэ прымем у сакраменце канфірмацыі, ужо сёння дзейнічалі ў нас праз мужнасць, праз боязь Божаю, праз пабожнасць і ўсе тыя дары, которыми Бог нас надзяляе. Аминь. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Сына Божого одинородного, Зайца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, святло от светла, Бога сокровенного от Бога сокровенного, народженного, нестворенного, одинозубного Айцу, праз Бога усё сталося, Ён для нас людей, У дзень спаслання Духа Святога узнясем наши супольныя просьбы да Бога. Молимся за святый костел,
каб усіх яго вернікаў ажыўляў дух уваскрослага Хрыста. Цябе просім. Молімся за святого Айца, каб вучэнне Хрыста, якое ён нясе усім людзям, паспрыяла усталяванню спакою і міру ў свеце. Цябе просім. Молімся за тых, хто падчас велікодных дзён прыняў сакрамент хросту, каб, умацаваныя дарамі Духа Святога, яны былі сапраўднымі сведкамі Хрыста. Цябе просім. Молімся за краіны, дзе хрысціяне сустракаюцца з вялікімі цяжкасцямі у вызнанні сваёй веры, каб яны атрымалі падтрымку і суцяшэнне Духа Святога. Цябе просім. Молімся за ўсіх, хто выправіў сваё жыццё на лепшае, каб з Божай дапамогай яны ажыццяўлялі прынятыя пастановы. Цябе просім. Молімся за нас, тут прысутных, каб дарамі Духа Святога мы былі ўмацаваныя ў веры і надзеі. Цябе просім. Молімся таксама за всю нашу парафію, аб дарах Духа Святого для ўсіх нас. Ва ўсіх інтэнцыях гэтай святой імшы для жывых просім патрэбных ласкаў на штодзень, а для ўсіх памерлых Божай міласэрнасці. Цябе просім. Ойча, Ты навекі з'яднаў нас у сваёй любові, учыні, каб хвала ў воскресення Твайго Сына і моц Духа Святого вялі нас да глыбейшага пазнання Твоих таямніцаў праз Христа, Пана нашего.
Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу и ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. Просим Тебе, Ойче Небесный, ученикам Дух Святый дал нам глубей зразуметь таямницу Евхаристичной ахвяры и привел нас до полного познания правды. Праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с духом Твоим. Угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавена, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы, Ойча, усемагутны, вечны Божа, Ты, каб завершыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў за сваіх усыноўленых дзяцей у Хрысце, Тваім адзінародным Сыне. Гэты Дух Святы пры нараджэнні касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы у вызнанні адзінай веры. Таму откупленное чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Бог всемогутний. Небо и земля полныя хвалы Твоей. Осанна на вершине, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Прощаем смерть Твою, Пане
з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Покорно молим Тебя, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Богородицай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойча Всемагутны, ў еднасці Духа Святого, вся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць. Отче наш, который в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супакоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супакой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную.
Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Усе напоўніліся Духам Святым і абвяшчалі вялікія справы Божыя. Аллилуйя! Пане, я не варты, каб
Молимся. Боже, Ты щедро наделяешь свой костел небесными дарами. Заховай, просим, спасланую нам ласку, каб действенным был у нас дар Духа Святого, а духовный по силах да помог нам досягнуть вечного откупления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. Няхай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите у супокоя Христа, аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу, аллилуйя, аллилуйя. Святый Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокуси і пастор злого духа. Покорно просим, няхай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божию скинь у пекла шатана и інших злых духов, якія на згубу душу снують по світі. Послухайте еще объявы, коли ласка. Распорядок святых імшаў по буднях імши отбываются у 8:30 и у 19 годин. У наступную неделю отзначаем урочистость Найсвятейшей Троицы. Святые імши у 9, 10:30, у 12 и у 19 годин. Пасля святой імши о 10:30 запрашаем дзяцей, моладзь і бацькоў на супольнае святкаванне і забавы з нагоды заканчэння навучальнага года. На гэтым тыдні касцёл адзначае заўтра ў панядзелак успамін Найсвяцейшай Панны Марыі, маці касцёла, у аўторак 26 мая успамін святого Філіпа Неры, прэзбітэра, у чацвер 28 мая свята Езуса Христа, найвышэйшага і вечнага святара. У аўторак запрашаем удзельнікаў на легіён Марыі, у чацвер на 18 вечара на школу кармеліцкай малітвы, адарацыю і нешпары. У нядзелю пасля ранішняй імшы на сустрэчу маці ў малітве. Маёвыя набажэнствы ў нашым касцёле адбываюцца штодзённа ў 18:30. 4 чэрвеня ва урачыстасць Божага цела вячэрнюю святую імшу 19 з удзяленнем сакраменту канфірмацыі працэсію навокал касцёла узначаліць дапаможны біскуп пінскай дыяцэзіі Андрэй Зноска. Нагадваю адказным за падрыхтоўку алтароў на Божае цела першы алтар Ружа Маці Божай Шкаплернай, светскі ордэн, другі алтар Ружа Маці Божай Буцлаўскай і Маці ў малітве, трэці алтар Ружа Маці Божай Вастрабрамскай і Ружа святого Юзафа, чацвёрты алтар Легіён Марыі і Ружа Маці Божай Фацімскай. 7 чэрвеня ў нядзелю адбудзецца традыцыйная агульнагарадская працэсія вуліцамі нашага горада з нагоды урачыстасці Божага цела. Урачыстасць распачнецца імшой у 9 раніцы на Залатой горцы. Працэсія Божага цела – гэта маніфестацыя нашай веры ў Бога і малітоўны клопат пра наш горад і нашу айчыну, таму шчыра запрашаем прыняць у ёй удзел. Дзякуем шчыра бацькам першакамунійных дзяцей за ўборку. На наступным тыдні запрашаем прыбіраць чарговую групу бацькоў. У нашым кіоску можна набыць бібліі, часопісы Ава Марыя, малітоўнікі, крыжыкі, абразы і свечкі. Дзякуем шчыра за ахвяраванні на абсталяванне нашай святыні і за прадукты. І таксама нагадваем, што сёння адразу пасля гэтай святой імшы ў нашым касцёле адбудзецца канцэрт арганнай музыкі «Подых духа», арганная малітва Кармеля. Саліруе арганістка Ірына Арлоўская. Падрабязны рэпертуар ёсць на афішы, на дошцы аб'яў. Таксама сёння падчас канцэрту будзе
аб'яўляцца. Таму шчыра запрашаем застацца таксама гасцей, не толькі парафіянаў, уваход вольны. Дзякуем усім за супольную малітву, жадаем добрай нядзелі і Божых ласкаў на ўвесь надыходзячы тыдзень. Дзякуй. Хвала Христу! Добрый день, слухачи, наши сябры и гости. Мы щиро рады вітаць вас в нашем костеле Божьего тела у Мінску на концерте, які покликаны уписать новую сторонку у летопись Заводского района нашей столицы. Він стане таким пунктом нового музичного слухання і чуття, а так само долучення до світу найвищейшої музичної культури. Візитною карткою этой культури на протягу не стагоддзяў, а тысячагоддзяў з'яўляецца арган. Самы складаны, самы вытанчаны, самы велічны. Усё гэта эпітэты належыць каралю інструментаў. Ад першых узораў да нашых дзён, калі побач з духавымі інструментамі стаяць лічбавыя аналагі. Яны ўвасобілі ў сабе ўсё самае лепшае, што ёсць у духавых арганах. Іх гучанне і разнастайнасць стыляў.
Прыгажун орган итальянской фирмы Viscount с 3 мануалами до клавиатуры, на яких играется, ножной клавиатурой, по-моему, бачим так само, 47 основными голосами, 4 оркестровыми регистрами, з'явився у нашому костьолі зовсім недавно, дякуючи нашим доброчинцям і парафіянам. Сьогодні ми хочемо подякувати кожному, хто допомог у його набитті і доставці у наш храм. Освячення, інаугурація, якою здійснив митрополит Юзов, і презентацію від маестра Владимира Невдаха вже відбулася 6 красовика у Великодний понеділок. А сьогоднішнім концертом ми відкриваємо сезон органних зустріч у нашому костьолі. Гэты орган електронний, однак гучить як духовий, бо ў ім записаны сэмплы живого інструмента. Адметнасць гэтага інструмента ў тым, што пры сваёй лічбавай прыродзе, дзякуючы спецыяльнай тэхналогіі Physis Plus, ён здольны ствараць абсалютна жывое, глыбокае і велічнае гучанне. Запісаныя сэмплы лепшых гістарычных арганаў свету у спалучэнні з унікальнай акустыкай нашай малітоўнай залы раскрываюцца напоўніцу. Гэтыя сцены літаральна ажываюць, рэзануюць і напаўняюцца моцай, ператвараючы кожны гук у сапраўднае адкрыццё. Вы пачуеце, як лічбавыя тэхналогіі і прастора храма зліваюцца ў адно цэлае, дорачы нам незабыўнае адчуванне прысутнасці на канцэрце ў лепшых еўрапейскіх саборах. Ва ўрачыстасць паслання Святога Духа адкрыць гэты святочны момант, а разам з ім і першую старонку нашага арганнага сезона, мы запрашаем чалавека, які тонка адчувае душу гэтага інструмента, які валодае майстэрствам перакладаць мову неба на мову музыкі. Выканаўца сённяшняга канцэрта Ірына Арлоўская нарадзілася ў Крошыне, моя зямлячка, дзе пачала сваю музычную адукацыю ў школе, затым скончыла Баранаўскі музычны каледж, працягнула вучобу у 1997 годзе на харавым аддзяленні ў Акадэміі музыкі ў Мінску. У 2010-м освоила специализацию орган у той же академии. У 2023 году скончила магистратуру музычного университета імя Фрыдрыха Шопена у Варшаве на факультэце органнага выканальніцтва. Працуе хаймайстарам народнага ансамбля песні «Крушына скрошена» у Баранаўскай клубнай раённай сістэме. Сустракайце, таленавітая беларуская арганістка Ірына Арлоўская. У яе выкананні наш арган упершыню, можна так сказаць, загучыць са слухачамі напоўніцу. Запрашаем спадарню Ірыну да інструмента, і няхай пачнецца музыка, а музыка наша сёння стане малітвай, бо назва нашай сённяшняй праграмы «Подых духа. Арганная малітва Кармеля». Для спадарні Ірыны у падборы праграмы сённяшняга выступу было важна паказаць увагу кампазітараў 19-20 стагоддзя да старадаўняй літургічнай манодыі, у якой мае свае карані ўся еўрапейская музыка. Адкрые сённяшнюю сустрэчу з арганнай музыкай адзін з самых папулярных твораў французскага кампазітара Леона Больмана. Пражыўшы ўсяго 35 гадоў, арганіст і кампазітар падараваў свету адно з самых папулярных сярод выканаўцаў арганных твораў канца 19 стагоддзя гатычную сюіту. Яна прагучыць у 4 частках: харальны уступ, гатычны мінуэт, малітва да Дзевы Марыі і таката. Гэты твор сёння ўваходзіць у рэпертуар практычна кожнага арганіста, упрыгожваючы шматлікія канцэртныя праграмы арганнай музыкі па ўсяму свету. Запрашаем паслухаць Леон Больман.
Як бачите, играть треба не только двумя руками, але еще и ногами, и не на одном мануале, а на трех, и регистры переключать. Тому это, конечно, потребует великого майстерства. Марсель Дюпре вошел в историю французской музыки не только как композитор, але как славутый органист-виртуоз, а так само педагог. Пассивная симфонія повстала з імправізації на одним з концертних турне вядомого виконавця. Гэты твор заснаваны на 4 літургічных тэмах, добра вядомых шырокай аўдыторыі слухачоў. У першай частцы кампазітарам абрана мелодыя адвентавага харалу «Езу редемптор омніо», як сімвал чакання свету на збаўцу. У другой частцы выкарыстана тэма гімну на Божае нараджэнне «Адеста Фіделіс», а ў трэцяй частцы у крыжаванні гучыць тэма «Стабат Матер». А вось чацвёртая частка, якую вы сёння і пачуеце, пад назваю «З мёртвых паўстання», развівае тэму харала «Адороте девоте», гімн «Праслаўляю звера», які нам добра вядомы. Можна сказаць, гімну, які праслаўляе найсвяцейшы сакрамент. Вось так кампазітар адчуў прысутнасць у воскрослага Езуса менавіта ў сакраменце Эўхарыстыі. Праслухаем гэту частку твора, музычны матэрыял якой развіваецца да вялікага крэшэнда фіналу.
Святый Божа, святый моцны, святый несмяротны, змілуйся над нами, над усім светом. Гэта старадаўняя малітва, песнапення, варыяцыя на тэму якой напісаў кампазітар Мечыслав Сужынскі. Хочацца больш распавесці пра гэтага разнастайнага творчага чалавека, кампазітара, выкладчыка і арганіста. Шчыра кажучы, не вельмі нам знаёмага. Нарадзіўся музыкант у Познані, музычную адукацыю атрымліваў у Берліне і ў Лейпцігу, атрымліваў адукацыю ў Рэгенсбургскім цэнтры касцёльнай музыкі, працаваў у Познані разам са сваім старэйшым братам Юзафам, які навукова даследаваў старадаўнюю польскую музыку. У Пецярбургу Мечыслаў арганізоўваў катэдральны хор, а ў Саратаве працаваў прафесарам па фартэпіяна і па тэорыі музыкі. У Кіеве ў касцёле святога Аляксандра таксама займаўся хорам. У Варшаўскай філармоніі кіраваў хорам, затым працаваў у кансерваторыі на факультэце арганнага выканаўніцтва, выкладаў ігру на аргане і прадмет кантрапункт. Таксама працаваў арганістам у Варшаўскай катедры святога Яна і выступаў з арганнымі канцэртамі ў філармоніі. Сужынскага добра ведалі яго сучаснікі, як віртуоза-арганіста, а таксама як імправізатара. На еўрапейскім конкурсе па імправізацыі ён здабыў першую прэмію. І так, дарэчы, слухаем з вами імправізацыю на тэму касцёльнай песні «Святы Божа».
апошнім творам сённяшняй сустрэчы з арганнай музыкай прагучыць стаката, фуга і гімн «Аве Марис Стелла» «Вітай зорка мора» бельгійскага арганіста, кампазітара Флора Пітерса. Як канцэртны выканаўца ён шмат падарожнічаў, даў больш за 1200 сольных канцэртаў у ЗША, Савецкім Саюзе, Новай Зеландыі, Філіпінах і, канешне, у Еўропе. Напрыклад, таката, якую паслухаем праз хвіліну, была напісана кампазітарам на адным з такіх падарожжаў. Уплыў грыгорыянскай манодзі іграе цэнтральную ролю у разуменні вытокаў кампазітара Флора Пітерса. І ён звяртаецца да яе на працягу ўсёй сваёй творчасці. Велізарны 51-томны збор літургічных мелодый грыгорыянскага спеву турнаміра пад назваю «Містычны аркестр» меў вельмі вялікі ўплыў не толькі для яго творчасці Флора Пітерса, але і для Олівера Месіяна. У зборніку «Метра» былі прадстаўлены 300 грыгорыянскіх мелодый як аснова для глыбокіх духоўных разважанняў. Бельгійскі кампазітар быў настолькі імі ўражаны, што прысвяціў свой твор, такату, фугу і гімн «Аве Марис Стелла» менавіта турнаміру. І гэты шэдэўр застаецца папулярным сярод выканаўцаў ад самага моманту яго публікацыі. Запрашаем. Amen.
запрашаем спадарню Ірыну сюды до нас. Уживую хочам вас убачыць. У такія моманты хочацца перш за ўсё падзякаваць Пану Богу, што у свой час натхніў людзей, якія прыдумалі, стварылі такі інструмент, як арган, напэўна, велічны інструмент і на працягу стагоддзяў ужо суправаджае касцёл і не толькі вось у гэтым малітоўным сузіранні Божага хараства. Дзякуй таксама вам, спадарня Ірына, што прынялі запрашэнне, прыбылі да нас сюды, каб падзяліцца сваім не толькі талентам, але таксама сваёй верай, сваёй радасцю і любоўю да Бога, да таксама ягоных стварэнняў. Дзякуй вам вялікі. І тут такі невялікі салодкі пачастунак са сталіцы, каб добра нас успаміналі. Дзякуй, што, як казаў отец Сергей на пачатку, што адкрылі ў пэўным сэнсе новую старонку у нашага касцёла, нашага раёна, калі гаварыць пра канцэрты арганнай музыкі. Дзякуй вам вялікі, поспехаў вам у вашым цудоўным служэнні, развіцці. Няхай Бог надзяляе вас здароўем душы і цела. за такую магчымасць сыграць, тут парадаваць. Таксама вельмі радуюся за вас, што вы маеце вельмі прыгожую святыню, цяпер прыгожы інструмент. Няхай вас Бог усіх благаслаўляе, усяго ад свайго сэрца жадаю. Дзякую яшчэ раз. Дзякую таксама отцу Сергею за інфармацыйнае суправаджэнне, Олі таксама нашай арганістцы, асістэнтцы, і таксама усім вам жадаем Божых ласкаў, да новых сустрэч, як кажуць. Ну і там пры выхадзе з касцёла ёсць скарбоначка, падзяка за канцэрт арганнай музыкі. Хто можа, хто хоча, мае магчымасць штосьці там кінуць, то таксама вялікі вам дзякуй. Добрай нядзелі, добрага тыдня. З Панам Богом.
це дорога. Сейчас мне Неправда нравится. Я такой люблю. уже заиграла.
Ojcze, koniec, chodzicie. Все. Ojciec Siergiej.
вас как он. Ага. Ну, эти отдельно их отложили. Я отложил уже. А сколько там было? 335 рублей. Потом надо будет закончить, чтобы заказать. Я не правильно. Но